За больш чым паўвекавы перыяд працы дзяржаўны ансамбль танца Беларусі стаў часткай нацыянальнай культуры краіны. Яны захоўваюць традыцыі фальклору і эксперыментуюць з новымі танцавальнымі кірункамі. Гэтым разам увазе наведвальнікаў прадэманстравалі свой погляд на вечную классику. У нас обширный репертуар, и нам хотелось сделать несколько совершенно разных концертов, разных по репертуару. У нас набирается на 3-4 программы обычно, совершенно разных номеров. Вот сегодня из этого цикла 3-й концерт мы делаем. У нас есть особые номера и задачи на этот концерт. У канцэрце прыняў удзел вакальны ансамбль камерата. Яго удзельнікі дапоўнілі праграму аўтэнтычнымі кампазіцыямі, якія прагучалі ў аўтарскай інтэрпрэтацыі выканаўцаў. Гэтым разам дзяржаўны ансамбль танца паказаў нумары, якія ўжо калісьці выконваліся артыстамі. Такім чынам, яны вырашылі нагадаць пра багацце свайго рэпертуару. Сегодня очень красивая программа из традиционных белорусских номеров, поскольку мы стараемся нести культуру в массы. Мы очень старались, очень плотно готовились к этому концерту и хотим показать вам, зрителю, всю красоту, всю душевность, всю вот эту вот нежность белорусской культуры. Ужо зусім хутка на гарадскіх афішах з'явяцца анонсы новых праграм дзяржаўнага акадэмічнага ансамбля танца Беларусі.